Гомель вельмі любіць Макдонаха. Зразумела, Макдонаха любім мы ўсе. Гэта ірландскі драматург з ягонай гаркавай іроніяй, вельмі своеасаблівай. Але Гомель любіць яго найбольш. Чаму? Бо прадстаўляе чарговую ўжо прэм'еру па Макдонаху «Чалавек-падушка». Пра новы спектакль і пра тэатр адкрытых, які гэтую прэм'еру падрыхтаваў, а таксама пра свабоду выбару і межы адказнасці распавядзе нам Олег Рудавусаў. 6, 5... Мінімум дэкарацыяў, 4 акторы ды маленькая кропка святла на сцэне. Пісьменнік і ягоныя крымінальныя творы, якія пачынаюць увасабляцца. Страшны жарт ці выклік жыцця. Ідзе мяжа між пошукамі праўды і жорсткасцю. Макдона, як заўжды, задае няпростыя пытанні, а тэатр стварае атмасферу для пошукаў адказаў. Грацыёзнае жангляванне з сэнсамі і лёгкі шок. Куды ж без яго? Если ты не готов нести личную ответственность, то для меня уже там более глубокий вопрос. А в чем тогда, твоя человечность? Вот тебе, пожалуйста, свобода выбора. То есть, когда это провокация, конечно, любое искусство провокация, да любой вопрос провокация, да, но ты же человек, ты отвечаешь за себя. Катаванні, стрэлы, псіхалагічны гвалт. У змаганні за сваю праўду герояў не спыняе нішто. Гомельскія акторы гледача таксама не шкадуюць. Павароты сюжэту зацягваюць у сваю рэальнасць, ролі суворых паліцыянтаў на допаце выконваюць жанчыны, а ўсе падзеі падкрэсліваюцца гукавымі эфектамі. Пасля заканчэння эмоцыі і думкі не адпускаюць. Людзі, якія могуць спрабаваць нешта ажыццяўляць, нешта змяніць у сваім жыцці, яны можа думаюць, што яны робяць нейкі выбар, але насамрэч можа там паступова таксама слухаюцца і ідуць паводле таго, што ім даедна загадзя прапісана. Тэатр адкрытых аматарскі калектыў, у якім граюць непрафесійныя акторы. З часу свайго ўзнікнення ў 2015 годзе таленавітыя гомельцы далі ўжо 8 спектакляў. А вось з Марцінам Макдонам гомельцам шанцуе. Так тэатр адкрытых ужо ставіў спектакль паводле ягонага твору «Лейтенант з вострава і Нішмор», а каралеўну прыгажосці паспеў паказаць моладзевы тэатр. Дык ці ёсць у нас свабода выбару і які ў яе кошт? Гэтыя пытанні актуальныя для нас не толькі на сцэне, таму «Чалавека-падушку» з ягонымі спробамі знайсці на іх адказы варта пабачыць кожнаму. Олег Рудавусаў, Белсат.